У справе таямнічай смерти берасцейца Андрэя Тарасенкі, про якую Белсат распавядаў у другой палове траўня, з'явіліся новыя сведкі і нечаканыя звесткі. Сваякі мужчыны цвердзяць, што ён памёр пасля жорсткага збіцця ў міліцэйскім пастарунку. Дактары запэўніваюць, прычыною смерти было злоўжыванне алкаголем. Ян Бабіцкі. Сваякі і сябры памерлага берасцейца Андрэя Тарасенкі дасюль шакаваныя тым, што адбылося 29 красавіка. Маўляў, у такое немагчыма поверить. Прекрасный человек, прекрасная семья была, и жена, и отношения, они идеально. Вообще, любовь, и ездили везде, отдыхали, то есть и дети хорошие. Я однозначно могу сказать, что этот человек не алкоголик. А менавіта алкаголікам ужо зрабілі Андрэя дактары. Паводле іхных высноваў 32-гадовы мужчына памёр ад пнеўманіі, выкліканай злоўжываннем алкаголем. Сваякі памерлага берасцейца абураныя. Яны перакананыя, што Андрэй пайшоў з жыцця пасля цяжкіх пабояў, якія атрымаў у пастарунку міліцыі. Еще они скрыли, не сказали, оказывается, у него ребро сломано и пробито легкое. Вот, а они нам это не говорят. Я сегодня сказала следователю, и врачи даже нам, и в заключении это не написано. 23 красавіка з міні-кавярні на Ясеневай Андрэя Тарасенку забралі ў апорны пункт. Паводле версіі міліцыі, падставаю была бойка з ягоным удзелам. Са словаў сведкаў, мужчына быў нецвярозы, чапляўся да некаторых кліентаў, але ніякай бойкі не было. Андрэй на момант затрымання не меў цялесных пашкоджанняў. У міліцэйскую машыну ён сеў сам, без супраціву. Дакладна вядома, і пра гэта сведчаць дактары, што збітага Тарасенку забрала хуткая ўжо з пастарунку міліцыі. У него наболело уже все. Живот он не давал дотронуться, у него болело все это самое. И грудная клетка болела, боль была. Новыя пытанні выклікаюць падзеі, якія адбываліся ў кавярні на Ясеневай цягам наступных дзён. Як паведамілі Белсату сведкі інцыдэнту, приходила милиция и сказали, он не жилец, у него сломано ребро и пробито легкое. И мама говорит, откуда они могли знать, если он не обращался к врачам? І сапраўды, па дапамогу да дактароў Андрэй Тарасенка звярнуўся толькі праз тыдзень. У дзень затрымання і імавернага збівання ён адмовіўся ад даследаванняў і шпіталізацыі. Адкуль пра зламаную рэбрыну ведала міліцыя? Гэта пакуль не ясна. Са словаў сваякоў памерлага ніякай інфармацыі пра расследаванне ім не даюць. На сёння вядома, што крымінальнай справы пакуль не завялі. Следчы камітэт Берасцейскай вобласці афіцыйна паведаміў, што адмысловае правяранне падоўжылі яшчэ на месяц. Они сказали, мы ждем ответа. Когда придет ответ, результат анализа, они тогда будут или дело открывать, или, как я поняла, закрывать. Ці дачакаюцца сваякі Андрэя справядлівасці? У Беларусі такія справы пераважна замятаюць пад дыван. Аднак ёсць і выключэнні. Днямі стала вядома, што ў Ветцы начальнік мясцовага раўсу быў звольнены з працы за тое, што ударыў падлетка. Паводле гэтага факту распачатая крымінальная справа. Ці атрымае працяг і берасцейская гісторыя? Всегда есть все-таки надежда на то, что виновные будут наказаны. Поэтому надо ждать и выяснять. Экспертизы, наверное, должны показать, все-таки есть такая взаимосвязь или ее нет. Я полагаю, что после этого мы можем уже говорить о том, что виновных надо конкретно выявить и привлечь к уголовной ответственности, вне зависимости от того, это милиционер или это обычный гражданин. Тое, што ў такіх справах не бывае дыма без агню, пацвярджаюць іншыя падзеі. Як высвятляецца, інфармацыя пра жорсткасць у берасцейскай міліцыі не новая. У траўні пасля візіту ў кавярні у шпіталі з цяжкімі пабоямі апынуліся берасцейцы Александр Зехаў і Сергей Каляда. Яны сцвярджаюць, што былі збітыя міліцыянтамі ў апорным пункце. Ян Бабіцкі, Белсат.